святыми нами прославлены. Святейший сакрамент наш небесный стамент. Заспеваем песню «Да Духа Святого», номер 183, сторонка 92. Дай Духа любови, увойди в життя мое. Дай Духа любови, увойди в життя мое. И буду я хвалить всем сердцем Тебе, и буду я хвалить всем разумом Тебе, и буду я хвалить душою Тебе, о Господи мой, Господи мой. Дай Духа любови, увойди в життя мое. Дай Духа любови, увойди в життя мое. И буду я шукать всем сердцем Тебе, и буду я шукать всем разумом Тебе, и буду я шукать душою Тебе, о Господи мой, Господи мой. Дай Духа любови, увойди в життя мое. Дай Духа любови, увойди в життя мое. И буду я любить всем сердцем Тебе, и буду я любить всем разумом Тебе, и буду я любить душою Тебе, о Господи мой, Господи мой. Дай Духа любови, увойди в життя мое. Дай Духа любови, увойди в життя мое. И буду я хвалить всем сердцем Тебе, и буду я шукать всем разумом Тебе, и буду я любить душою Тебе, о Господи мой, Господи мой. Літання до найдорожейшої крові Пана Єзуса. Kyrie eleison. Chryste, paczuj nas.
Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca Jedyny Boże, Кроў Христа, Единородного Сына Отца Спрадвечнага, Кроў Христа, уцелаўленага Слова Божага, Кроў Христа, новага і вечнага запавету, Кроў Христа, якая сплывала на зямлю пры кананні ў садзе аліўным, Кроў Христа, якая сцякала пры бичаванні, Кроў Христа, якая сачылася з-пад цярнёвай кароны, Кроў Христа на крыжы пралітая, Кроў Христа, расплата за нашае збаўленне, Кроў Христа, без якой няма прабачэння, Кроў Христа, якая ў Еўхарыстыі поіць і ачышчае душы, Кроў Христа, крыніца міласэрнасці, Кроў Христа, якая перамагае злых духаў, Кроў Христа, мужнасць мучанікаў, Кроў Христа, моц веравызнаўцаў, Кроў Христа, крыніца чыстасці паннаў, Кроў Христа, падтрымка ў небяспецы, Кроў Христа, прахалода працуючым, Кроў Христа, суцяшэнне смуткуючых, Кроў Христа, надзея ў пакаянні, Кроў Христа, палёгка паміраючых, Кроў Христа, спакой і радасць сэрцаў нашых, Кроў Христа, задатак жыцця вечнага, Кроў Христа, збавенне душаў чысцовых, Кроў Христа, усялякай хвалы і пашаны найдастойнейшая, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, адкупіў ты нас, Пане, крывёю сваёю. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты адзінароднага Сына свайго устанавіў адкупіцелем свету і праз кроў ягоную даў магчымасць вымаліць прабачэнне. Дай нам, просім, годна ушаноўваць ахвяру нашага збаўлення і праз яе мець абарону ад зла часовага на зямлі, каб радавацца вечным шчасцем у небе праз Христа Пана нашага. Дорогі брати і сестри, розпочинаємо сапраўды час благословлений, яким з'являється великопостні реколекції. Бог, напевно, для кожного з нас має падрыхтаваныя ласки. Вось усё залежить так само от того, наколькі мы шчыра, поўна адчынім нашае сэрцы. Даручым Богу нашу жыццёвую сітуацыю вось у той момант, у тую хвіліну, якой яна знаходзіцца. Вось не баючыся, бо магчыма заўсёды чалавек спадарнічае страх, вось і пэўная боязь, і гэта перашкаджае часамі таксама ў адносінах з Богам. І Бог, напэўна, будзе даваць такую свежасць падчас гэтых рэкалекцый, каб мы, магчыма, з іншага пункту гледжання спаглянулі вось на сваю жыццёвую сітуацыю, на пэўныя адносіны, на тое, якія мы хрысціяне, што мы ўкладваем, якія сэнсы, якая сэнсаванасць менавіта вось у тое, калі мы кажам, што я веру, я веруючы.
Што я маю на ўвазе, калі кажу я веру? У каго я веру? У што я веру? Да? Як моя вера выглядае? І вось цяпер, калі мы зараз будзем мець гэты рахунак сумлення, і ён, напэўна, в першую чаргу хоча падрыхтаваць нас да споведзі, это вельмі важны момант. Традыцыя касцёла, айцы касцёла, ведаеце, як яшчэ называюць споведь? Ось называюць сакрамент аздараўлення. Ось так, як вы ідзіце ў шпіталь да лекара, каб ён вам нейкі агляд медычны зрабіў, праўда, паглядзеў вашы аналізы і сказаў, што тое і тое хварэе. Вось такія лекі папрынімай, вось будзеш мець, не знаю, адпачынак пэўны, праўда, пару дзён, тыдзень ад працы, вось каб восстановить себе, правда, вярнуць сабе сілы, зменшыць нейкую стрэсавасць жыцця. Так і мы таксама прыходзім да споведзі, каб Езус нас аздаравіў, каб атрымаць гэтую ласку прабачэння, да, але таксама каб быць аздароўленымі. Вось, атрымаць гэты спакой. Атрымаць спакой, які часамі губляем, правда, часта губляем у нашым жыцці, перажываем за дзяцей, за жонку, за мужа, за зарплату переживаем, за дом переживаем, за газ, за что еще переживаем. И все такая беганіна, клопат, правда, шмат переживанняў. И, звычайно, конечно, это человека выхалашчвае. А выхалашчванне заўсёды параждае пазней павярхоўнасць. І гэта перакладаць таксама на жыццё вось у веры. Павярхоўнасць. Магчыма, я ў чымсьці павярхоўны стаў. Вось няхай рахунак сумлення таксама нам дапаможа. Правда? Першая заповедь кажа, я пан, Бог твой. Да? Я пан, Бог твой. Вось. Можна добра ведаць Біблію, можна шмат ведаць пра Бога, з якім размаўлялі Давід, Самуэль, Ерамія, правда, вось у такой бліжэйшай лучнасці з ім, святы Павел і іншыя, правда, апосталы, адчуваць нейкую такую блізкасць Бога. Ось. Але з гэтага яшчэ не вынікае, што мы ведаем нашага Бога. Ось, мы ведаем. Ось, наколькі ён сапраўды мой Бог. Што это азначае мой Бог? Наколькі я падпісваюся па тым, што ён мой Бог, моя яго навука, яго воля моя. Да? Ось, я пан Бог твой. Я сапраўды ось, так спаглядаю на сваё жыццё, што я заўсёды дзесьці агучваю ў думках. Не так кажу, правда, на голас, да? Але я кажу ўвогуле на працягу дня Божая воля. Ось я кажу, калі я пан Бог твой, то есть ён мой Бог, правда, то я пытаюся ў яго, Божа, а вось гэта это паводле тваіх намераў, паводле тваіх планаў, тое, што адбываецца. Да, там, у маім жыцці, з маімі дзецьмі, зноў жа вяртаемся, правда, будзем так звяртаць увагу на сям'ю, правда, ось на нашы адносіны. Ёсць там Бог, прысутны гэты Бог там, я пан Бог твой. Прысутны там яго святы дзень, як мы святкуем гэты святы дзень, яшчэ там пагаворым, правда. Таму, канешне, вельмі важна, калі мы кажам я пан Бог твой, шукаць асабістай сустрэчы з ім. Ось, я шукаю асабістай сустрэчы з Богом. Напэўна, нядзельная святая імша ёсць такім момантам, дзе мы сустракаемся з Богом. Але моя малітва, як яна выглядае? Ось, я сапраўды там адчуваю, што я сустракаюся з маім Богам. Мой Бог. Ён мой Бог. Ось это... Ці гэта больш уже такая, ведаеце, прывычка. Паверце, кожны чалавек і святар таксама часамі з дня ў дзень тое самае, праўда, і ёсць гэтая пагроза манатоніі, прызвычаены. Вось, і ўсё пазней, праўда, як скарагаворка выглядае гэтая малітва. Вось, не выглядае як сустрэча з жывым чалавекам. Вось, мы ж не разгаварым скарагаворкай з мужам, з жонкай, з дзецьмі, скарагаворкай, да? Ось, з дня ў дзень тое самае. Але вычуваем, што дзіця адчувае, што муж адчувае, падстрайваемся трошкі, праўда?
То есть мы супераживаем, да? Мы не шаблонные у наших адносінах. Бывае, канешне, крызіс таксама заходзіць у адносіны, але вось наколькі я жывы ў малітве, наколькі маё сэрца жывое, наколькі там сапраўды прысутная эта скарагаворка, да? Альбо я умею молиться ў цішыні. Як жа важна сапраўды палюбіць цішыню. Мы живем у такую эпоху, где нас бомбардуют информацией. Начальник информации бомбардует, рады бомбардует, интернет, столько информации. Суседка прийде поговорить еще там, правда? Где-то я еще там про рыбалку поговорил там со знакомым. То есть, столько информации. Я трошки так каламбурно кажу, але вот это эра информации. Такая эра информированности человека. Человек просто аж перадоз атрымоўлівае гэтай інфармацыі. І як жа вельмі важна полюбіць цішыню. Бо Бог у Святым Пісанні вельмі часта Бог кажа пра цішыню. Наколькі сапраўды я чалавек цішыні? Вось, задам сабе пытанне. Да, вось, люблю маліцца ў цішыні. Вось таму важна угледзецца, я пан Бог твой, да? Наколькі вось у нас гэтыя адносіны з нашим Богом, з нашим Паном. Ось гэта моя молитва. Яна сапраўды жывая, ці гэта скарагаворка. Я сапраўды задаю сабе пытанне, ось, якая Божая воля, якія Божыя планы, намеры ось, адносна майго жыцця, маёй сям'і, ось, маіх дзяцей. Ось паглянусь, да. Ось, ці можа ёсць нейкі ідол паявіўся, які замінае, правда? Ёсць так. Ось, што часамі ёсць нешта важнейшае ад таго, каб паразмаўляць з Богам. Ось так бывае, правда? Хуценька згавару ружанец, правда? Скарагаворачку такую, так, і ўжо мой любімы серыял зараз пачнецца. Ну, не знаю, можа тут святая парафія, інакш выглядае жыццё. Правда? Ну, але задаем сабе гэтае пытанне, правда? Ці я падстрайваю малітву пад серыял, ці наадварот? Всяк бывае, правда? Сустрэчу з суседкай падстрайваю пад ружанец, як там выглядае, да? Ось, ну, так бывае. Бывае, ну, это добра, канешне, калі, ну, знаю чалавека, знаёмага, любіць страшна рыбалку. Ну, страшна любіць рыбалку. Все. Ну, і ў касцёле ж хоча пабываць на нядзельнай святой імшы. Ну, то ён хутка на ранішнюю імшу там на 8 ляціць, адбыў імшу і все адразу, все, рыбалка, лодка, все, і паляцеў, да? Но это добра хоць так пабыў, ну, нічога дрэнна. Але калі ведаеце, гэта ўжо цянецца не год, не два, не пять, ну, гэта ўжо як бы трошки чалавек, як бы ведаеце, от у першым класе, 5 гадоў у першым класе. У першым класе 5 гадоў. Ось так бывае ж, правда. Таму, канешне, важна задаць сабе пытанне. Дзе тут Бог на першым месцы? Можа, рыбалка на першым месцы? Здаецца ж, ну, я ж католік, быў на нядзельнай святой імшы. Быў, все, жонка довольная. Ну, ось, ну, але так бывае. Як тут, правда, гэты момант выглядае таксама у нашым жыцці. Вось. Ці на рынок, правда, на базар. Вот, надо хутчэй імшу сюда паехаць хутчэй, бо паспець яшчэ на базар трэба. І всю імшу, як бы і на імшы чалавек, але пра базар думае, каб хутчэй на базар. На базар. Там не знаю, што. Ну, ось, яно так бывае в нашым жыцці, да. І, канешне, вось мы кажам, я пан Бог твой, першая запаведь. Сёння мы живем в такую эпоху, где тоже мы кажем шмат информированности, але вельмі такі моцны націск на высокі стандарт жыцця, вельмі моцны націск. Мы павінны дабіцца пэўнага стандарту. І бабулі, і дзядулі пашуць на гэты стандарт, правда, сваімі пенсіямі дапамагаюць. Не ведаю, можа, эпоха ўжо прайшла, але я яшчэ застаў як бы такія часы, калі і кабанчыка трымалі, і быка там трымалі, і потом это все трымалася, каб дзецям дапамагчы. А дзяцей ж не адзін, не два, там у каго 5, у каго 6, правда? Вось, і так это вот все.
грошы. Ну, цяпер ужо хіба не так, кабанчыкаў няма, не трымаюць. Ось, так, крыху інакш, я думаю, трошки тут все змянілася, правда? Но, але вось грошы. Ну, бо стандарт жыцця, ён звязаны з грашыма. Трэба іх шукаць дзесьці. Ось. Правда? І часамі чалавек сапраўды свой рэсурс, такі чалавечы, коштам нават адпачынку, так укладваецца ў працу, уваходзіць, правда? У такую ганітву за грашыма, што гэта сапраўды робіцца такі істукан. Для сённяшняга сучаснага чалавека гэта такі сучасны істукан, ідол. Вось грошы. Як бы не было, правда? І вось проста пытанне, ну, наколькі я умею з гэтым жыць. Да, вось. Ці я не перабольшваю, ці грошы мне не замінаюць Бога, не замінаюць касцёла, не замінаюць нядзельнай святой імшы, не замінаюць малітвы, правда? Бо шмат такіх сітуацый і па сённяшні дзень, калі людзі бяруць адну працу, другую працу. Часамі гэта таксама і, ведаеце, не звязана не з тым, што ў чалавека хоча нейкі стандарт жыцця, але часамі, ну, ёсць дзеці і сапраўды не хапае. І такое бывае, правда, не хапае проста. І чалавек бярэ яшчэ адну другую працу. І вось узнікае пытанне даверу. Ці сапраўды Бог мяне не ратуе ў гэтай сітуацыі? І сапраўды Бог мне не дапамагае. Ці сапраўды я павінен усё пакласці на гэты алтар майго жыцця, усё, нават коштам нядзельнай святой імшы, коштам пэўных практык веруючага чалавека, да, што вось проста павінен дарабіцца. Канешне, нас падстёгіваюць сітуацыі, сусед, забор новы паставіў, сусед машыну памяняў, правда? І ты, канешне, накручваеш, яшчэ як жонка, паглядзі, сусед памяняў. Да, бывае. І мужик бедны ўжо і лысее, правда, не ведае, што рабіць. Выбачайце за жарты такія. Ну, жыццё ж, правда. Ну, вот, жыццё. І давер. Калі я кажу, я пан Бог твой, да, вось гэтае прыказанне, то это пытанне даверу. Я давяраю Богу. Таксама свае грошы, вось гэтую маю матэрыяльную старану, матэрыяльны бок майго жыцця. Умею даверыць Богу, умею звярнуцца да яго і папрасіць, дай мне годную зарплату, годную працу дай мне, Божа, дай мне. Калі воля твая, дай мне, бачыш маю сітуацыю, маю сям'ю, вось, прашу, дай мне. Вось наколькі давяраю. Ён сапраўды мой Бог, які вырашае ўсе праблемы. Канешне, Бог даў розум, рукі, здароўе, правда, ногі. Но ніхто не кажа пра тое, што мы цалкам безадказныя павінны быць, неадказныя такія, вось. Але вось пытанне, да, пра тое, наколькі мы сапраўды з Богам перажываем гэтую штодзённасць, гэтыя моманты нашага жыцця. Сёння кажам таксама пра тое, што ёсць такі, паявіўся культ цела. Культ цела, правда, чалавек, ну, можа, асабліва маладым, это больш неяк так блізка. Ну, але старэйшым, можа, людзям сапраўды тэма не настолькі актуальная, правда, але каб вы таксама зразумелі сваіх дзяцей, вось, магчыма, да канца, можа, гэтага праблему не усведамляеце, правда, вось, але канцэпцыянізм, да, гэта, мы жывем такую эпоху, мы называем постмадэрнізму, да, это азначае, калі чалавек увесь час накручваюць, каб ён набываў новае. 2 года прайшло, телефон новый, 2 года прайшло, новый телевізор, яшчэ штосьці новае, там нейкія дробныя рэчы. Вось такая канцэпцыянізм. Увесь час набываць, мяняць. Вось, правда, год-два і выбрасіў. Вось, і таксама гэта перакладаецца і на
такое перажыванне як бы сябе, сваю цялеснасці ці сексуальнасці. Чалавек хоча таксама сябе аднаўляць. Да, аднаўляць такую в сэнсе сваю вонкавасць, прыгажосць, эстэтыку, там, правда, гэтага цела. Моладзь кажа, это пракачваць сябе трэба. Ось, да, прокачивать. Ось. Это понятно, что треба мець здоровое тело, займацца трэба, скажем, гімнастыкай, там, ці, як сёння кажуць, фітнесам, правда. Але ёсць перабольшванне, што ось чалавек настолькі часу на гэта траціць, наводзячы сваю такую прыгажосць, в нейкім сэнсе дбаючы пра сваё здароўе, ось такім чынам, што а дзе ж духоўнае здароўе? А як задбаць пра душу? Ось, да. А што з душою? Так моцны сапраўды сёння культ цела, рэкламы пястраць вось гэтым, у інтэрнэце шмат такіх нейкіх ролікаў, правда, ось, ідзе вось такая інфармаванасць, такое накручванне вось гэтай патрэбы. Ці яна ж так вялікая сапраўды патрэба, да? А ось што чалавек як бы укладваецца ў гэта, грошаў шмат аддае на гэта, да? Асабліва это бачна ў такіх вялікіх гарадах. Думаю, тут таксама ў меншых таксама бачна. Ось, а што вось менавіта з душою, правда? Каб паклапаціцца таксама пра здаровую душу, пра здаровую веру, пра здаровыя практыкі маральныя, правда, хрысціянскія ў нашых сем'ях. Вось. Як бы, ведаеце, заходзіш часамі па калядзе, ходзіш, турнікет нейкі ёсць, правда, у кватэры, ты ровар ёсць з педалямі, правда? А глядзіш, а крыжа нідзе няма. А крыжа нідзе няма у пакоі. Біблія паміж Толстым і Дастаевскім. А это ж кніга жыцця. Это ж кніга жыцця. Ось, ну як так, правда? Бывае. Ось, ну вот неяк так, правда? Ось, тоже трэба неяк мець хаця б нейкую залатую сярэдзіну ва ўсім гэтым. Ось, ну, але вось гэта такія культы, такія ідалы, такія вось істуканы, правда? Ну, ёсць яны ў нашым грамадстве, ось у нашай такой сучаснай рэчаіснасці людской, яны ёсць, яны прысутнічаюць. Трэба іх бачыць, трэба нармальна даваць ацэнку гэтым справам, углядацца, наколькі я таксама ва ўсім гэтым, правда, прабываю, наколькі там я трачуся ва ўсім гэтым, да. Ось, таму таксама варта, канечне, спаглянуць. Але, думаю, такім культам яшчэ, знаеце, алкаголь. Все-таки у нас шмат алкаголя, это правда. Ось, культ алкаголя, рэкламы шмат алкаголя. Да, і часамі і на застоллях, і на сустрэчах, і на юбілеях яго шмат прысутнічае ў нашых сем'ях, у нашым грамадстве. Ну, няма такого здаровага падыходу. Усё павінна з алкаголем сядзецца, вырашацца, так як бы вот тут такі яшчэ момант, правда? Ось, ці ўсё павінна у нас святкавацца з алкаголем. Ось, шмат ідзе грошаў, правда, копім, да, на гэта таксама грошы ці адкладваем, некаторыя адкладваюць. Ось. І бачна, пятніца, вечар. І бачна, часамі пары сужэнскія затарваюцца разам на выходныя, да, алкаголем. Сур'ёзна затарваюцца ось алкаголем. І, ну, это праблема. Пятница. Ну, для нас, хрысціянаў, католікаў, пятница это што? Ну, у нашай традыцыі такой склалася, у нашай лакальнай, нашага касцёла, это пакутны дзень. Это дзень, калі Езус Христус памёр на крыжы за тваё збаўленне, за твае грахі. Да. І вось мы так яго, гэты вечар пятнічны, часамі нашыя дзеці, не знаю, самі, іншыя. Ну, грамадства ўвогуле так перажывае. Як бы адыходзім ад разумення этой традыцыі, гэтай практыкі, ось, ад разумення таго, што сталася ў Вялікую пятніцу. Ось, і
канешне, да. Гэта, як кажа адзін тэолог, гэта страшны бажок. Такі вось, ну, бажок ідал істукан, алкаголь. Ось які штодзённа прагне новых людскіх ахвяраў. Я думаю, што праблема алкаголя, яна такая для нас вельмі балючая. Я перакананы, што тут таксама і дзесьці вашых сям'яў, ці блізкіх, ці такіх родных, ці сваякоў, эта справа, напэўна, кранула, кранае. І часамі мы адчуваем такую безраднасць у гэтай праблеме. І таму, канешне, важна маліцца заўсёды за чалавека, які мае праблемы з алкаголем. А магчыма, як ёсць такія практыкі. Наш отец Тадеуш, я быў пэўны час пробашчам у Докшыцах, это Віцебская вобласць. І вось там ад Докшыц кіламетраў 25, ось Бягомаль, такая мясцовасць. І вось і там адкрыты цэнтр цвярозасці Светач. Вось там прывозяць людзей, сапраўды, якія маюць сур'ёзныя праблемы з алкаголем, каб яны там адбылі 3-месячны курс лячэння. Прывозяць разам бацькі, тата і мама свайго сына на гэты курс лячэння. Людзі рознага статусу прыязджаюць, і лекары, і прафесары, і просты чалавек, і аўтаслесар. Таму што это сур'ёзная праблема ў грамадстве. Мы стыдаемся, саромемся часамі прызнацца, што у нас ёсць эта праблема альбо ў нашай сям'і. Але это такі бажок сур'ёзны, такі істукан у нашым грамадстве. А даступнасць вельмі лёгкая да алкаголю. Дзешовы алкаголь даступны усюды. Таму, думаю, хопіць. Думаю, што гэтай пэўнай рэфлексіі, тыя справы, якія мы кранулі ў гэтым рахунку сумлення, іх дастаткова, каб мы цяпер у цішы таксама аддалі Богу ўсё, з чым, магчыма, барыкаемся, што нам вельмі балюча, аддалі Яму. Ён, напэўна, дасць нам святло, дасць нам сілы, дасць нам неабходную ласку, дасць нам сілы таксама несці гэты крыж, бо часамі, вядома, гэта крыж. І цянецца ён доўга, і цянецца аж да смерці. Так ёсць. Такое жыццё. Але хочам з Езусам гэта перажываць. Хочам сапраўды глыбей уваходзіць. Хочам, каб Бог нас вёў па жыцці. Дзеля гэтага і гэтай рэкалекцыі, і гэтая наша сустрэча, і гэты рахунак сумлення. Амén.
Помолимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покину нам успомин свою муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заусюды отчували у себе плен Твоего откупления, які живеш і володариш з Богом Отцом у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Хай буде Бог прославлений, хай славится имя Его святое, хай буде прославлен Иисус Христос, соправды Бог и человек соправдный, хай буде усвяличено имя Христово, хай буде прославлено найсвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде усвяличен Иисус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославленный Дух Святый, Судяшитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде ушанована ей святое и беззаконное зачатие, хай буде ушанована полной хвалы ее неба взяти, хай буде ушанована имя Марии Панны и Мати, хай буде ушанованный святый Юзеф, и пречистый обранник, хай славится Бог у своих анелах и у всех святых. Аминь.
у сердце моем. Ранить своею любовью и робить подобным до сердца своего. Сердце Христа, полное болью, для нас палай чистой любовью. Сердце Христа, полное болью, одночасово сгорает из любови, сердца пробитого тиной, что пробачает людей за грехи. Иисус, тримає в обдимках свой криші мой, а що робиш ти? Сердце Христа, полное болью, для нас палай чистой любовью. Сердце Христа, полное болью, одночасово сгорает из любови, Иисус, скриша, глядись на мяне, у сердце моем. Ранить своею любовью и робить подобным до сердца своего. Сердце Христа, полное болью, для нас палай чистой любовью. Сердце Христа, полное болью, одночасово сгорает из любови, У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Пан з вами. Столькі клопатаў, планаў, надзей, добрых парад і прапаноў. А тут запрашэнне на крыжовы шлях. Навошта? Сярод шматлікіх людскіх шляхоў ёсць толькі адзін сапраўдны. Але хто пакажа нам той шлях? Хто скажа, як ён называецца? Толькі ён, убогі цясляр з Назарету. Толькі ён, ён вядзе нас да мэты. Езус сказаў: калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Свет прапануе зусім іншыя шляхі, і разважаючы на па-чалавечы, больш цікавыя, лёгкія і вясёлыя. Як зрабіць добры выбар? Як знайсці свой непаўторны шлях да шчасця і вытрываць на гэтым шляху? Ці магчыма ў гэтым шуме інфармацыі пачуць голас паклікання, якое прапануе табе сам Бог? Господи, хачу ісці за табой і з табою, не гледзячы ні на што і насуперак усім кпінам навокал. Таму вядзі мяне, нават калі гэта будзе шмат каштаваць і вельмі балець. Бо ў крыжы цярпенне, у крыжы збавенне, у крыжы навука любові. Хто цябе, Божа, аднойчы зразумець зможа,
той нічога не прагне і не шукае. Ты за нас терпел ад рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стацыя першая, суд. Кланяемся Табе, Пане Иисус Христе. Ці ты памятаеш размову Езуса з Пілатам? Той рымскі намеснік задаў настаўніку галоўнае пытанне: чым з'яўляецца праўда? На жаль, не пачакаў адказу асуджанага, а магчыма, баяўся яго. Бо калі б стаў у праўдзе, павінен быў бы змяніць сваё жыццё. Не адважыўся аж на такі рызыкоўны крок. Ты маеш за сабой ужо колькі? 20, 30, 50, 70 год жыцця. І ўвесь час робіш адказныя і зрэлыя выбары. Як выглядае твой свет духоўных, маральных, патрыятычных, рэлігійных каштоўнасцяў? Юда узяў прыгаршню сярэбранікаў. Пётр адрокся ад настаўніка перад служанкай. Пілат вымыў рукі. Большасць людзей вакол цябе жыве так, як бы Бога не было. А што зробіш ты? Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам праведны наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Ты за нас терпел ад рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стацыя другая. Езус бярэ крыж на свае плечы. Кланяемся Табе, Пане Иисус Христе. Бог растречи руку свою, света купил ты. Ты ведаеш, што ў Тваім балоце, у Тваіх жыццёвых паразах, у Тваёй хваробе, у Тваім граху Бог Цябе ніколі не пакідае аднаго. Ніколі не знаходзіцца, ты ніколі не знаходзішся ў адзіноце. Нават у самых жахлівых момантах жыцця. Хрыстус заўсёды побач. Павер у гэта. Дазволь, каб Бог дапамог табе. Бог не пазабівае тых, хто цябе пераследуе. І не здарыцца так, што ты выйграеш мільёны ў латарэі. І людзей, якіх ты пакрыўдзіў, раптоўна адразу не пачнуць цябе любіць і радавацца тваёй прысутнасці. Бог мае зусім іншую стратэгію на тваё жыццё. Ён не пашкадаваў уласнага сына, але аддаў яго за нас усіх. Так, як свайго мілаванага сына правёў праз смерць і ўваскрасенне, хоць мог яго захаваць ад цярпення сваім усімагутным словам. Сын Божы, згаджаючыся, узяў крыж на свае плечы. Няма больш мужнага і па-мужчынскі годнага ад таго,
да чаго запрашае цябе Христус, каб ты падняў пяльчатку, кінутую табе жыццёвай бурай. Адкажы на гэты заклік, вазьмі свой крыж, пачні змагацца са сваімі слабасцямі і грахамі. Навучыся жыць пад ціскам крыжа. Вось гэты крыж заўсёды той самы, цяжарам спачывае на тваіх плечах, станецца сапраўднай школай жыцця, змагання і выхоўвання ў табе сапраўднай мужнасці, мужчынскай годнасці. Даверся Богу. Бог упадабаў прыходзіць з дапамогаю. Ён хоча табе дапамагчы. Дазволь яму. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты меж женщинами, и благословенный плод лона твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Ты за нас терпела дранов, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 3. Езус падае першы раз пад цяжарам крыжа. Кланяемся табе, Пане Езу Христе. Бо проскрывши муку свою, свет откупил ты. Хіба найбольш баліць, калі, выбраўшы дарогу нясення крыжа, у пэўным моманце разумееш, што ён, крыж, зацяжкі. Пачынаеш мучацца цяжарам таго, што пайшоў за Христом. Пачынаеш сумнявацца, ці варта мне цярпець. Спаглядаеш на калегаў, якія жывуць па-старому, нічога не мяняючы, якія не перажываюць адносна немаральнасці свайго жыцця, і раптоўна ты сябе ловіш на думцы, што і табе хочацца далучыцца да іх жыцця. Яшчэ раз увайсці ў грэх, які аднойчы ўжо цябе забіў, задаўшы сур'ёзныя пакуты табе, тваім адносінам з жонкай, з дзецьмі. Можа, гэта была здрада, можа, хлусня, а можа, лянота, абыякавасць. Сутнасць у тым, што калі здзяйсняеш грэх, то пачуваешся глупа і кепска, бо ведаеш, што зноўку падвёў сябе і іншых, сваіх радных, падвёў на кожным фронце свайго жыцця. У такую хвіліну адчуваеш сябе зусім голым, як Адам, у раі перад Богам. І першае, што хочацца зрабіць, гэта зноў уцячы, каб толькі схавацца ад усіх. Не, калі ласка, не рабі гэтага. Не вяртайся да старога чалавека. Прыймі чарговае, важкае, мужнае, годнае рашэнне. Нішто так не ўпрыгожвае і не ўзвялічвае годнасць мужчыны, як тое, калі трэба падняцца, устаць пасля ўдара і ісці далей, наперад і не паддавацца. Чарговы раз даверся Богу. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была сподвигу терпели завсюди, и на веки вечные. Аминь. Ты за нас Терпела дранов, Иисус Христе,
Стацыя 4. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо проскриши муку свою, світ откупил Ты. Магчыма, ў гэтай сцэне нічога важнага і не адбылося. Але калі добра прыгледзецца, то можна заўважыць, як іх позіркі скрыжаваліся. Гэтага было прыгледзецца, калі добра прыгледзецца, то можна заўважыць, як іх позіркі скрыжаваліся, і гэта было дастаткова. У гэтых вачах чытаецца глыбокае зразуменне. Маці убачыла і зразумела, за што змагаецца яе сын. Прыняла гэтую праўду, не гледзячы на жахлівы боль у сэрцы і прачуванне блізкай смерці Езуса. У гэтым глыбокім позірку Езус перадаў ці пераказаў вялікую любоў да ўласнай маці, якой быў удзячны за ўсё, што зямное і людское. А калі ты апошні раз сустрэў сваю маці? А ці памятаеш, калі апошні раз сказаў ёй, як моцна любіш яе? Ці агучваў ёй словы ўдзячнасці за ўсё тое, многае, што яна зрабіла для цябе? Ці наведваеш яе цяпер, яе хворую, нямоглую? Прыпомні, як неаднойчы ты злосна, пагардліва, з непавагай ставіўся да яе слоў, поўных выразу любові і перажыванняў за сваё дзіця. Можа, дарагая мама ўжо не жыве і адышла да Бога. Ці прысутнічае яна ў тваіх малітвах? Ты молішся за сваю маці? Гэтая 4. стацыя напамін пра 4. прыказанне: шануй бацьку свайго і маці сваю. Сабяры сябе ў кулак і тую жанчыну, для якой ты заўсёды найдаражэйшы. Пачні шанаваць асаблівым спосабам. Твое обороне отдаем. Святая Богородица, в наших потребах не погаджай моленьем нашим, и всякой злой пригоды, выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, всесовершенница наша, заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. И за нас терпела рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стацыя 5. Сымон Кіранейчык дапамагае несці крыж Езусу. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо проскриши муку свою, світ откупил Ты. Сымона змусілі несці крыж разам з Езусам. І гэты факт вельмі важны. Сымон стаў паплечнікам крыжовай дарогі Хрыста. А наш Господ не супрацівіўся гэтаму, не быў ганарлівы ў тым, што гэта толькі Ён сам адзіны будзе збаўляць свет і не будзе патрабаваць аніякай дапамогі. Езус прыняў Сымона, і хіба гэтаму быў вельмі рады, і далей яны ішлі разам. Гэта стацыя досыць добра адлюстроўвае тваю жыццёвую сітуацыю.
Ты па жыцці сам нясеш свой крыж, крыж тваіх слабасцяў, грахоў, параз. Магчыма, наплываюць думкі, што Бог не бачыць твайго цяжару, мазалей, што Бог абыякавы да тваёй нікчэмнай сітуацыі. Паслухай, усё наадварот. Ён поўны міласэрнасці. Ён не хоча, каб ты ішоў адзін. Пасылай не аднойчы табе такога Сымона, а зачастую іх, Сымонаў, многа на тваёй дарозе жыцця. Бог хоча, каб ты ішоў з групай так, як мы цяпер у часе гэтай крыжовай дарогі. Гэты Сымон – гэта вось той мужык, які твой сябра. Магчыма, што гэта жонка, дзеці, калега, брат, сястра, ксёндз, манахіня. Яны маюць для цябе добрае слова, свежую думку на тваю жыццёвую праблему. Яны паплечнікі твайго крыжа. Не будзь ганарлівы, ты патрабуеш іншых. Братэрства – гэта адна з найлепшых дапамог, якая можа сустрэць мужчыну. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Ты за нас терпел от ран, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация 6. Вероника вытирает твар Иисусу. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. Гэта быў вельмі прыемны і прыгожы жэст. Езус быў увесь у крыві, збіты, стомлены, потны і самотны. Ён нёс вялікае цярпенне. Жаночая інтуіцыя і адвага, якую праявіла Вераніка, дадалі Езусу суцяшэнне і палёгку. Магчыма, яна была па-сапраўднаму закаханая і таму змагла выйсці з той выгоды і атлусцення сэрца, калі звычайна па-людску чалавеку некарысна, не аплочваецца падстаўляць сябе. Вераніка выцірае твар Езусу. Толькі ўяві сабе, як усцешыўся Езус у гэтую хвіліну. Гэтая жаночая душа сваім чынам дадала яшчэ большай адвагі і рашучасці, каб дайсці да канца. Вераніка была яўным знакам, заахвочваннем, натхненнем, каб змагацца і ісці далей. Паглядзі на сваё жыццё. Першая Вераніка твайго жыцця, якая праяўляе да цябе чуласць і адкрытасць, сэрца. Гэта твая жанчына, твая жонка. Бог Айцец паставіў яе табе на тваёй дарозе жыцця, каб ты зразумеў, што Бог існуе і дзейнічае, як Вераніка, прыгожы і далікатны, але таксама іншы і таямнічы.
Тваім адзіным заданнем з'яўляецца тое, каб прыняць гэтую Вераніку, якая выцірае твой твар. І не дай Божа, каб ты знішчыў гэты дар крыўднымі думкамі, лапамі, але каб прыняў і кахаў. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с тобой, Благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в смерти нашей. Ты за нас терпела, Стацыя 7. Езус падае другі раз пад цяжарам крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо проскрывший муку свою, світ откупил Ты. Езус ідзе, цянецца ўгару, з цяжкім крыжам на плячах. Ты таксама цянешся. Езус падае другі раз, бо цяжар нязносны. Змаганне з тваімі слабасцямі атрымліваецца больш складаным, ніж здавалася. Сапраўды, ты не бачыш аніякай узнагароды, аніводнай карысці, бонусу з гэтага хаджэння за Христом. Ты упаў, бо не маеш сіл, і ўставаць табе не занадта хочацца. Пачынаеш разважаць, чаму ты зноў упаў. Ты упаў, бо пайшоў не паеўшы. Ты пайшоў галодны. Ты забыўся спажыць Божае Слова. Калі б ты з самай раніцы пачуў, убачыў праўду Божую, запісаную ў Бібліі, памаліўся, то ішоў бы спраўна, чотка, як жаўнер. Той час, праведзены ля тэлебачання, у інтэрнэце, дзе шмат хлусні, дзе вучышся здраджваць, хітрыць, юліць, атручвае тваю кроў. А парнаграфія крадзе табе час і адзірае з годнасці. Сіла, якая дапаможа табе выйсці з гэтага, знаходзіцца ў Езусе, у сустрэчы з ім. Колькі разоў Христус упаў, столькі ж і падняўся. Таму важна расчытацца ў абяцаннях Божых, якімі перапоўнена Святое Пісанне. Паспрабуй насыціць сябе Божым Словам, а яно пранясе цябе, дадасць табе сілы. Адно з абяцанняў Божых: ані вуха не чула, ані вока не бачыла, каб які-небудзь Бог па-за табою чыніў столькі для таго, хто ў ім ускладае надзею, кажа прарок Ісая.
Отцу і Сину Сину і і Духу Духу Святому. Святому, як була спрадліку тепер і завсюди, і на віки вічні. Амен. Ти за нас терпіла драма, Ісу Христе, змилуйся над нами. Стація 8. Єзус сутяша єрусалимських жанчин. Кланяємося Тебе, Пані Єзу Христе. Бо проскриши муку свою, світ откупил Ты. Плач. У країні моцних, жорстких, якую ми імкнемся ствараць, сльози з'являються чимсьці слабым, саромлівым. Але Христос, калі глядзеў на Єрусалім, умеў заплакаць. І калі прыйшоў да гроба свайго сябра Лазара, таксама заплакаў. Затрымоўліваючыся пры гэтай стацыі, і нас ён заахвочвае да мудрага плачу. Паўстае пытанне, навошта чалавеку слёзы? Напэўна, яны прыносяць палёгку і змяншаюць напружанасць, ачышчаюць вочы. Але перш за ўсё дапамагаюць адблакіраваць нашае нутро і спрыяюць у тым, каб ставаць у праўдзе. Гэта шанс, каб прызнацца да ўласнай віны. Ці сёння чалавек мае над чым плакаць? О да, над змарнаваным часам, невыкарыстанай магчымасцю, каб чыніць дабро, над стратамі, якія прыносяць грахі. Можа, такім чынам, прыглядаючыся нашаму жыццю, мы і тады хутчэй, як святы Пётр, который пасля сваёй здрады заплакаў, будзем узбуджаць у нашых сэрцах жаль. Калі ты, брат, сястра, апошні раз мудра плакалі? Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, но избавь нас от злого. Ты за нас терпела драну, Ісу Христе, змилуйся над нами. Стация 9. Иисус падает 3 раз. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. Мне просто уже не хапае сил. Я не могу, я не хочу. Сышоў ты, муж, бацька, гаспадар дому, хляпнуўшы дзвярыма. А я засталася адна.
Пару месяцаў і былі сабраныя дакументы на развод. Пару месяцаў і ўжо было дамоўлена аб пераездзе да бацькоў, аб уладкаванні малых у іншы дзіцячы садок. Не магу, я цябе ненавіджу. Ты зусім не тая, што была калісьці, якую я сустрэў, пакахаў, з якой хацеў быць да канца. Ты ўвесь час стомленая, не ў настроі, ты не паспяваеш гатаваць, прыбіраць, ты не развіваешся. У мяне не засталося да цябе пачуццяў. Я з табой не змагу дасягнуць вышыняў. Ты мне ніхто. Езу, прабач за наш эгоізм у нашых сем'ях. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с тобой, Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Ты за нас Терпела терпела драна, Иису Христе, смилуйся над нами. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты. Сорам. Слова сорам даўно ўжо знаходзіцца ў слоўніку замежных моваў. Нішто нас не здзіўляе. Няма для нас ніякага табу на пэўныя тэмы, справы. Няма ніякіх абмежаванняў. Нават мы маем здольнасць зарабляць на гэтым нядрэнныя грошы, выкарыстоўваючы чалавечае цела, яго прыгажосць і неапанаванае прагненне. Што яшчэ мы можам агаліць перад ненасытнымі вачамі і што яшчэ прадаць? Да чаго нас прывядзе такая дарога? Хрысце, пазбаўлены людской годнасці перад укрыжаваннем, змілуйся над намі, якія зневажаюць святасць святыні, сваё людское цела. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была справедливым теперь и заўсёды, и на веки вечные. Аминь. Ты за нас терпела драна, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 11. Езус прыбіты да крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты.
Езус дазволіў прыбіць сябе цвікамі да крыжа. Крыж – гэта сімвал таксама нашага граху. Калі крыж – гэта сімвал нашага граху, то ў гэтым месцы Езус трывала злучаецца з нашым грахом дзеля таго, каб нас ад яго цалкам вызваліць. Не ўцякае, не бароніцца, але прымае сваю будучыню з крыжом. Адна з галоўных мужчынскіх слабасцяў – гэта лянота і бяздзейнасць. Але ж жыццё з куфарам піва і перад тэлевізарам – гэта сапраўды пустое жыццё. Аднак закрыцца ў сваім эгаізме і ўласнай прыемнасці заўсёды лягчэй і прасцей, чым дазволіць прыбіць сябе да крыжа ці ўзяць на сябе няпростае заданне. Хай Пан Бог дасць нам сілы, каб выканаць у сваім жыцці штосьці няпростае, альбо штосьці панад нашыя магчымасці і не дазволіць бясплённа існаваць і забіваць свой час рознымі глупствамі. Можа гэта быць рашэнне прыняць чарговае дзіцятка ў тваёй сям'і, можа прыняць супрацоўніка з цяжкім характарам. Чым бы гэта ні было, не бойся, даверся Богу. Ён праводзіць праз найцямнейшыя даліны. Не ўцякай ад цяжкіх рашэнняў, якія будуць табе каштаваць. Толькі тады Бог можа пачаць дзейнічаць, калі вычарпаюцца твае сілы. Імкніся да таго, што цяжэйшае, а не да таго, што лягчэйшае. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, в небе, так и на земле. хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Ты за нас Терпела грана, Иису Христе, zmiłuйся над нами. Стация 12. Смерть Иисуса на крыжи. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Калі ў тэлебачанні чуеш пра смяротныя выпадкі, якая твая рэакцыя? Пра што думаеш? Я, шчыра кажучы, адным вухам прымаю, другім выпускаю. Можа, яшчэ калі гіне дзіця, альбо калі хтосьці нявінна церпіць, то маю ў галаве думку: шкада іх. Але калі адыходзіць хтосьці з сям'і, альбо хтосьці, каго добра ведаю, тады я сумны, нахмураны. Так адбываецца, бо злучалі нас супольна пражытыя моманты, бо памятаю яе ўсмешку, альбо яго словы. Задумайся, якія пачуцці ў табе нараджаюцца, калі чуеш, што памёр Езус? Прыгледзься, як рэагуеш на гэтую 12-ю стацыю. Калі адчуваеш боль і сум з-за цярпенняў і смерці твайго Пана, альбо радасць з таго, што Ён цябе ад гэтай смерці збавіў,
Гэта азначае, што Езус табе вельмі блізкі. Калі смерць Хрыста не ўзбуджае ў табе ніякіх пачуццяў, альбо толькі інтэлектуальнае прыняцце факту смерці, то хутчэй за ўсё справы Езуса для цябе абыякавыя. Вы яшчэ не сталі сябрамі альбо кампаньёнамі. Не бярэш яго на бітвы свайго жыцця. Не з'яўляецеся для сябе неразлучнымі баявымі таварышамі. Але калі нават маеш цяпер згрызоты сумлення, не асуджай сябе. Христос менавіта таму памёр за цябе, грэшніка, далёкага ад яго, каб наблізіцца да цябе і направіць гэтую памылку. Таму праслаўляй яго з усіх сіл. Гэта найлепшая рэакцыя на смерць Пана. Паўстанем. Ты за нас Терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо раскрыши муку свою, смерть откупил Ты. Хто з нас не хоча быць чалавекам поспеху? Можа, рэч не ў тым, каб быць на першых старонках газет, мець помнікі ці ўзнагароды. Большае значэнне мае поспех у пачатых справах, прызнанне сярод людзей, спакойнае, здаровае жыццё. Для нас важна, каб на гэтай своеасаблівай, нібыта нефармальнай, але шмат вымагаючай біржы не аказацца няўдачнікам. Адсюль вынікаюць стэрэатыпы, насмешкі ці розныя маскі, якія дазваляюць нам лепей выглядаць у вачах нашых бліжніх. А што Езус? Гляджу на маці, якая пакутуе, трымаючы на каленях мёртвае цела твайго збаўцы. Мой настаўнік, з цяжкасцю разумею праўду аб тым, што праз свой крыж і муку ты захацеў збавіць свет. Гэта сапраўды цяжка зразумець. Ці я змагу зразумець штосьці з гэтай таямніцы бязмернай любові, якая кажа аддаць жыццё за сяброў сваіх. Прыпамінаю сабе, Пане, Твае словы аб будаванні дома на пяску альбо на скале. І ў іх Ты мяне вучыш, Хрысце, што той, хто слухае Твае словы і выконвае іх, можа лічыць на выратаванне свайго дому сярод навальніцы і віхра.
Вітай, Марія. Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпела драма, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стація 14. Єзуса кладуть у гробницю. Кланяємося Тебе, Пане Єзу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Свядомая присутність на могілках не толькі падчас пахавання блізкіх асоб можа ўратаваць чалавеку жыццё цяпер і назаўсёды. Забеганы, змучаны вялікай колькасцю прапановаў гэтага свету, чалавек павінен навучыцца глядзець крытычна на ўласныя ўчынкі. Затрымайся на хвіліну над тым, што хаваеш у сваім сэрцы. Затрымайся на хвіліну і падумай, навошта жывеш. Толькі поўны адказ на пытанне пра сэнс жыцця паказвае ўсё ў адпаведных прапорцыях. Навошта жывеш, навошта вучоба, дом, машына, твой новы мабільнік, прыгажосць, грошы, слава, важнае становішча ў свеце. Навошта? Кожны з нас сам адкажа за сябе перад Богам. Ці бярэш гэта пад увагу? Справа не ў тым, каб выклікаць страх, нейкую паніку выглядам сваёй уласнай смерці альбо балючымі пытаннямі. Праўда аб заканчэнні нашай зямной пілігрымкі павінна весці хрысціяніна да пераканання, што варта адкрываць Божую волю, распазнаць сваё жыццёвае пакліканне і рэалізаваць яго поўна. Бо Божая воля з'яўляецца нашым асвячэннем. Гэта азначае, што ты можаш атрымаць у спадчыну неба. Ці твае жыццёвыя планы ідуць аж так далёка, да неба. Хвала Отцу и Сыну Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь и заўсёды и на веки вечные. Ты за нас Терпела драна, Иисус Христе, смилуйся над нами. Канцом крыжовага шляху не з'яўляецца 14-я стацыя і смерць. Усё, што мы разважалі, агучылі, трэба цяпер занесці да Езуса у найсвяцейшым сакраменце. І там знайсці адпаведную ацэнку розным справам гэтай зямлі, розным справам твайго жыцця, тваім справам. А калі сумленне прыпомніць аб вернасці Божым заклікам, наказам, то варта як найхутчэй пайсці да кратаў канфесіяналу, спавядніцы, каб там дасведчыць цуд прабачэння і знайсці сапраўднае жыццё.
Каб атрымаць адпуст за ўдзел у набажэнстве крыжовага шляху, памолімся ў інтэнцыях святого Іса Францішка. Ойче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была справедливу, теперь и завсёды, и на веки вечные. Примите Божие благословение. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану.
Бог Тебе от веку на спасение человеку. Стями ласка людям дана, душа наша смацована. Кривой Божией вся обмыта, что с Христовых ран пролита. Як лежал у зимней стайни, не была я мужа тайной, как свет грешный откупите, треба кров свою пролити. Там звери поклон давали, а тут люди катовали. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаємо у нашій парафії брата Віталія Бондаренка, який з'являється монахом-капуцином, з'являється настоятелем кляштара, гвардіяном кляштара у вёсцы Копішча. Это пригород Мінська, фактично уже Мінськ, так званий район Новая Боровая. Ён проводит для нас реколекции. Мы молимся об святле Духа Святого для вас, дорогий брат. А ён ахвяру святой мшы будзе служыць наступнай інтэнцыі, будзе давяраць доброму Богу памерлую Ванду Нішчык у першую гадавіну пасля смерці, просячы, каб добры Бог прыняў яе у сваё валадарства. Падчас імшы можна будзе спавядацца, але на момант падчас імшы, хацеў сказаць, на момант казання не будзе споведзі, але гэта імша будзе без казання, бо перад імшой ужо была кароткая канферэнцыя, рахунак сумлення і крыжовая дарога. Першы дзень рэкалекцыі. Дзякуй ксяндзу Кірылу за слово прывітання. Дарагія браты і сёстры, перажываем першы дзень рэкалекцыі і сапраўды запрашаем моцы Духа Святога. Няхай ён адкрывае нашыя сэрцы, наш розум асвячае, каб мы маглі прыняць гэты дар любові, Божай любові і далей перажываць у радасці, у большым спакоі па-божаму гэтую нашу штодзённасць, нашу рэчаіснасць, бачыць сапраўды там, дзе не Бог. Бог усцяж дзейнічае ў нашым жыцці, не глядзячы ні на якія абставіны і цяжкасці, і выпрабаванні, якія часамі выпадаюць на наш звычайны людскі чалавечы лёс. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой ахвяры. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся.
Боже наш Ойче, наполни сердце наше Твоей лаской, каб мы заўсёды пераадольвалі наши чалавечыя слабости, и с Твоей дапамогай захоўвалі нябесныя приказанні праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Осії. Так каже Пан: «Верніся, Ізраїль, до Пана Бога свайго, бо упав ты в беззаконні своим. Возьмите с собою словы и навернитесь до Пана, скажите Ему: пробачь еще беззаконня, а доброе прими, и мы отплатим ахвярой наших вуснов. Ассирия не уратуя нас, мы больше не будем ездить на конях, не будем больше казать наши боги, про справы наших рук, бо у Тебе сирота знойдзе спогаду. Я вылечу ихнюю неверность, сердечно полюблю их, бо отвернуўся от их мой гнев. Я буду для Израиля нібы роса, и он расквітнее, як лилея, и пустить корони свои, як Либан. Разрастутся галины ягоныя, и краса ягоная будзе як у оливы, а пах яго небо ад Либана. И вернутся тыя, хто сядзеў у ягоным цені, и оживуть, як зерне, расквітнеюць, як виноград, и будуць згадваць про яго, як про либанское вино. Эфраим, якая тебе справа до идолов? Я пачую и догледжу Тебе. Буду, як зеленый кипарис. Ад мяне будзе Твой плод. Хто мудрый, няхай гэта зразумее. Хто разумны, няхай ведае гэта. Бо простыя шляхи Пана, и справядлівыя будуць хадзіць по их, а грешники на их спотыкнутся. Это Слово Божие. Я, Пан Бог твой, слухай мое слово. Я, Пан Бог твой, слухай моє слово. Я плачу незнайому
з вами. і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Луки, поводле Марка. У той час один кніжнік падышоў да Езуса і спытаўся ў яго: «Якая запаведь першая з усіх?» Езус адказаў: «Першая такая: слухай, Ізраиль, Пан Бог наш, Пан адзіны. Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, і ўсёю душою тваёю, і ўсім розумам тваім, і ўсёй моцаю тваёй. Другая: любі ближняга твайго, як самога сябе. Няма іншай запаведзі большай за гэтыя». І сказаў яму кніжнік: «Добра, настаўнік, ты праўду сказаў, што ёсць адзін і няма іншага апроч яго. Любіць яго ўсім сэрцам, і ўсім розумам, і ўсёю душою, і ўсёю моцаю, і любіць ближняга, як самога сябе, гэта больш за ўсе ахвяры і ўсе спаленні». Езус, убачыўшы, што той разумна адказвае, сказаў яму: «Недалёка ты ад валадарства Божага». І ніхто ўжо больш не адважваўся пытацца ў яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Да Бога, які захоўвае вернасць запавету, заключанаму з чалавецтвам праз крыжовую ахвяру Езуса Христа, узнясём нашыя пакорныя просьбы. Молимся, святий костьол, каб ён неспинно обвящав добрую новину про Божию любов до усіх людей. Тебе просим. Молимся за пасторов костьола, каб у клопоте об своих верниках яны наследовали приклад Христа, доброго пастора. Тебе просим. Молимся за молодь, яка згубілася у житті, каб яна знайшла підтримку у Божих заповідях. Тебе просим. Молимся за християнські сім'ї, каб у їх панувала єдність і Божа любов. Тебе просим. Молимся за нас, удільниках этой святой імши, каб ми узростали у любові до Бога и наших ближних. Тебе просим. Боже, выслухай наши покорные молитвы и умацуй нас духом Твоей любови. Праз Христа, Пана нашего. О, серця Бога, з Божої кости білої, світ з вірою в серці
Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, а Отець усімогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, так само на користь нам. і всягу костьолу святому. Милосердный Боже, ласкаво взглянь на дары, які Тебе складаєм, каб сталися яны милой Тебе ахвярой, а для нас криницей збавлення праз Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збававенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ты ласкаво дозволяешь Твоим верным, зачищеною душою, что год радостно чекать великодных святов. Каб праз шчырую молитву и учинки милосердности, а так само праз удел у сакраментах одрадження, яны досягнули полноты ласки дятей Божих. Тому з аньолами, арханьолами и з усіми святыми мы обвящаем Твою хвалу, разом з ими вскликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полные хвали Твоей, осанна повышениях, благословленный той, кто приходит во имя Пана, осанна повышениях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана, нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обрящаем смерть свою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягвания. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшчэсця, і чакаючы Яго другога прыйсця, спадзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Панай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам, Францішкам, айцом Піам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. У
Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с духом Твоим. І радайте ближньому знак супокою. Ранку Божий, яки бережна сябі, раді світу, змилуйся над нами. Ранку Божий, яки бережна сябі, раді світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який бережа сябі, раді світу, одари нас супокоєм. Вось, баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягону.
помолимся. Ойче ласкавый, наполни наши души и тело Твоею моцай, каб могли мы досягнуть полного збавления, у яким удельничаем про святую коммунию, праз Христа Пана нашего. Святый Арханюля Михалия, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, Супроть спокусов и пасток злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князь войска небесного, моцей Божией скинь у пекла сатану, інших злих духов, які на згубу душа уснують по світі. Амин. присядьте, калі ласка, паслухаем аб'явы. Праз некалькі хвілін пасля заканчэння святой імшы адбудзецца выстаўленне найсвяцейшага сакраменту і будзе магчымасць споведзі, адарацыя будзе адбывацца ў цішыні. Заўтра ў 9 гадзін раніцай святая імша з агульнай навукай, у 11 гадзін навука для жанчын з малітоўных групаў з легіёна Марыі, колаў ружанцовых, апостальства дапамогі душам чысцовым, валанцёраў з легіёна Марыі і Карітас. Гэтая навука будзе трансліравацца па Ютубе. На 13 гадзін запрашаем мужчын з вышэй названых малітоўных групаў. Запрашаем таксама мужчын, якія хочуць утварыць яшчэ адно ружанцовае кола пад апекай святога Юзафа. Хто жадае далучыцца да гэтага кола, можна запісацца ў ларку. Таксама гэтая навука будзе трансліравацца па Ютубе, навука для мужчын. А 15 гадзіне выстаўленне найсвяцейшага сакраменту, вяночак да Божай міласэрнасці і літанне, будзе магчымасць споведзі, адарацыя будзе адбывацца ў цішыні. У 18 гадзін фацімскі ружанец, у 19 гадзін святая імша з нядзелі з агульнай навукай. Пасля імшы будзе таксама магчымасць споведзі. Дзякую за супольную малітву і просім аб благаслаўленні. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. Поміяні наш Судотворця, став печеним оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміяні наш Судотворця, став печеним оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміяні наш Судотворця, став печеним оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширили сярод братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. Дари лаской хвали алтара слугу Твоєго айца Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амин.